У них тоже был проект, и он так и назывался «Русская национальная идея». Вот они ее все время ищут. Уже Как назва горелки. Ну, есть же некая американская мара, да, Ну, не, они говорят, вот американцы говорят о мечте. Наша мечта. Спадзяемся, гэтыя камунікацыі прывядуць до того, что мы не будем бить один одному там морды, а что будзе у выніку пир, может быть. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Цинником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю всіх слухачів Єврорадіо. В ефірі черговий випуск програми «Ідея X». Програми, під час якої ми притягуємо шукати, промовляти, намацувати білоруську національну ідею. Як звичайно, ведучі у студії Максим Горунов і Змітер Лукашук. А наш сьогоднішній гость – фронтмен гурта «Реха» Андрусь Такінданг. Привітання, Андрусь. Добрый день, сябры. Привітання. Андрусь, а ці даводзілася ўжо от там, як я люблю гэта сабе уявіць, калі нашыя госці прыходзяць і кажуць, а я вот неяк так сеўшы дзе-нибудь там на дачы перад камінам з кубачкам, з келіхам кавы, так задумаўся, а якая ж яна нацыянальная ідэя, і ці патрэбная яна нам, беларусам, і вот зараз я готовы вам тут і ўсій беларускай нацыі агучыць, да. Было хоць калі-небудзь такое? Ну, было вось, калі ты запрасіў на перадачу, я лихаманкава пачаў думаць, што ж сказаць, якая нацыянальная ідэя. Ну, але на самой справе, ну, я сачу за ідэяй X, і я памятаю, калі тут быў Пазняк, які такую просто лекцыю зрабіў, калі вот вы як вучні сядзелі, слухалі. Ось, таму была Ганна Северынец, которая таксама вельмі уцямна казала, адэкватна. Вось. Але, ну, справа музыкаў-мастакоў гэта часам бывае іранізаваць нацыянальныя ідэі. То бок, яна ёсць, а мастак яе крытыкуе, альбо там пасміхаецца, жартуе. Вось. І хутчэй я бачу дзялянку творцаў у тым, каб ставіць пад пытанне нацыянальную ідэю. Падымаць бровы ўгару і усміхацца. То есть как Лукашенко, правильно я понимаю? То есть Лукашенко и музыканты, они примерно одинаково, так? Ну, вось, дарэчы, у Лукашэнкі ж няма нацыянальнай ідэі, я разумею, ці ёсць нейкая. Ну, он тоже над ней издевается. Не, ён же сказаў, што не дараслі мы яшчэ. Яшчэ не напісалі Толстога, так, кніжку. Но вот ты сказаў, што ввогуле роля музыкантаў і творчых людзей там здзекавацца з нацыянальнай ідэі, але правяраць яе на трываласць, то бок жартаваць, крытыкаваць. Здзекавацца, жартаваць, крытыкаваць можна з таго, што ёсць. Так. Яно ёсць? І гэта вось моя мара, каб у нас нейкая яна была ўцямная, вось, каб людзі размаўлялі паміж сабой. Ну, зрэшты, што такое нацыянальная ідэя? Напэўна, хутчэй за ўсё, гэта нейкі дыялог паміж людзямі, которые вось неяк умеюць артыкуляваць свае пачуцці, выказваць іх. Ну, тому што мы просто яшчэ не навучыліся размаўляць, каб неяк дзяліцца адзін з адным. Ну, я маю на ўвазе ўсіх нас, беларусаў, збольшага. Мы неяк зацінаемся, і нам сорамна выказваць пачуцці, іх словамі выказваць. Таму пакуль што немагчыма таксама сфармаваць нейкую, ну, нацыянальную ідэю, што б там гэта не было. Вось. Таму спачатку, можа быць, першы крок — гэта вучыцца размаўляць адзін з адным. А можа быць, першы крок ввогуле вызначыцца, а ці патрэбная яна нам? Вот як ты лічыш, вот яна нам патрэбная ўвогуле? Бо тут вот зараз Максим любіць апошнім часам гаварыць пра тое, што, і тут мы ад аднаго госця пачулі такую думку, што ўвогуле сама і вот это вот сказ гэты, нацыянальная ідэя, гэта уплыў Расіі. Так. Рускость такая вот проявляется в пошуку. А як это? Ну, русские, они тоже как бы много думают по поводу себя. У них тоже был проект, и он так и назывался. «Русская национальная идея». Вот они ее все время ищут. Уже как назва горелки, так? Да, лет 200. Да, вот. Ну, есть один такой вариант, что водка – это такая жидкий вариант русской национальной идеи. Ну, один из. Вот. А когда белорусы начали о себе думать, они вот использовали русский вариант думания. То есть они тоже вот белорусская национальная идея. Хотя другие страны, они когда про себя думают, они даже не используют это выражение «national idea», ну, про себя. Они как-то по-другому. Там, наши ценности. Там. Ну, есть же некая американская мара, например. Ну, не, они говорят, вот американцы говорят о мечте. Наша мечта. Белорусы не говорят про мечту, они говорят про нашу идею, примерно как русские. Вот. И вот в этом, ну, там есть некоторые проблемы. Ну, магчыма... Смотрите, если вам не, так скажем, скучно говорить про национальную идею, можете сказать про мечту. Вот про что белорусы мечтают.
Вот про что вы мечтаете? Вот прекрасная Беларусь, вот такая райская Беларусь, Беларусь Эдема. Вот какая вот она, вот, с вашей точки зрения, как она выглядит? Ну, сапраўды, я думаю, што спачатку гэта размова паміж людзямі. Ну, і я пачаў казаць, што у нас ёсць праблема з тым, каб выказваць свае пачуцці, ну, расказваць пра іх, неяк размаўляць і глядзець у вочы адзін аднаму, таму што, ну, я па сабе ведаю, што гэта вельмі цяжка там, што хочацца неяк адградзіцца ад чалавека, вось, каб, ну, вось, кожны асобна. І, ну, кожны там неяк з'яўляецца сваёй адзінкай. Вось, я там займаюся сваім, і крый Божа, каб як справы нармальна. Ну, вот это такі адказ, што там ідзі нафіг, альбо ты кажаш просто нармальна. Каб ніхто больш не лез, як бы, вось. І, разумееш, ну, вось такая штука нармальна, гэта, ну, антынацыянальная ідэя, ці антымара, ці антыэдэм, антырай, таму што, ну, вось это такое уласнае пекла кожнага з нас. У нас справы нармальна, і нельга казаць, што справы добра, таму што ты адразу іх сурочаць, як іх адразу, ну, нехта будзе зайздросціць, будуць справы дрэнна. Нельга казаць, што справы зусім дрэнна, бо ты будзеш тады слабым, цябе затопчуць, вось. Трэба адказваць справы нармальна, і гэта такое, што вось, ну, я адзін, нікога каля мяне няма там майго суседа, няма там у мяне прыяцеляў, вось, ты адзін чалавек, і у цябе справы нармальна. І вось, калі у нас з'явіцца мужнасць адказваць, што, ну, у мяне справы тут нармальна, тут не зусім нармальна, а тут у мяне добра, я шчаслівы, я адчуваю шчасце, і ўжо табе не будзе страшна сказаць свайму суседу, што я адчуваю шчасце, то гэта ўжо будзе першы крок, як ты не называй, ці нацыянальная ідэя, ці нейкая мара, калі ўжо мы будзем адчуваць сябе не адзінкай, не асобным чалавекам на выспе, а ты ўжо будзеш трошачкі больш давяраць свайму суседу, свой суседцы, і, ну, і гэта будзе фармаваць чалавечае грамадства. Вось, таму што калі нацыянальная ідэя, то яна, значыць, мусіць быць нейкая нацыя, аб'яднанне людзей, вось, і, ну, і нейкая ідэя думання пра сябе. Вось. І калі мы зможам ужо, ну, трошачкі размаўляць адзін з адным, глядзець у вочы, дзяліцца сваімі пачуццямі, то гэта ўжо будзе першы крок да фармавання беларускага раю ці, ну, пошук гэтай ідэі, чым бы яна б не была. Правильно я вас понял, что вот с вашей точки зрения вот идеальная Беларусь это вот как вот на картинах такого грузинского художника Пиросмани. Большое застолье, много вина, много еды, сыров, хлеба, вот, фруктов. И люди, вот, как вы сейчас говорите, глядя друг другу в глаза, рассказывают, не боясь, доверяя друг другу о всем, что с ними происходит. То есть такой большой застольный диалог между людьми, где вот все общаются, обнимаются, кое-кто даже целуется. Вот. И, в общем, всем хорошо, всем замечательно. В общем, грубо говоря, Беларусь такая вот эдемская Беларусь, там райская Беларусь, это Беларусь такого большого, семейного, там, или, может, даже какого-то застолья, да, там, за которым сидят разные семьи, разные люди, и вот они друг друга понимают, друг с другом общаются. Ну, гэта такая картина досыць ідэалістычная, ну, не, так, але мы ж про мару так, говорим. Про мару, про рай, так. Ну, але вядома, што гэта ж не заўсёды застолле, гэта можна дзяліцца не толькі сваім шчасцем, але сваёй трывогай дзяліцца, не хаваць яе ў сабе. Таму гэта часам вясельнае застолле, часам гэта застолле жалобнае, умоўна кажучы. Вось. Але вот ты гаворыш зараз про тое, каб вот беларусам стаць больш такімі адкрытымі, больш такімі шчырымі. Магчыма, нават проста навучыцца фармаваць свае пачуцці ў словах. Таму што, ну, мы адвыклі размаўляць просто, ну, фармаваць свае думкі словамі. Гэта цяжка, таму што у нас нейкі гэты навык, ён трохі знік, у меня такое адчуванне. Просто выказаць там, што ў цябе ў сярэдзіне, змагчы гэта сфармаваць словамі і пераказаць другому чалавеку, каб ён зразумеў і мог там, ну, ведаць эту інфармацыю. Але глядзі, вот і на сёння мы маем, вот, калі там паглядзець такія кліше, як беларусаў называюць, ці самі беларусы там пра сябе кажуць, калі там прэзентуюць сябе нейкаму замежнаму госцю, што мы такая талерантная нацыя, што мы такія ўсе дружелюбныя і гасцінныя і гэтак далей. Атрымліваецца, што не так, от і не дружелюбныя, і не асабліва, можа, і гасцінныя, а ўжо пра тое, наколькі мы талерантныя, я ўжо шмат ад каго чуў зусім іншую характарыстыку нашай талерантнасці.
Я думаю, што мы дастаткова дружалюбныя. Чаму не? Гэта ж трошкі іншае, як бы вось такія добрыя якасці там. Справа ў тым, што магчыма, мы там адчуваем сябе як на экзамене, як на нейкім іспыце, і таму мы ведаем, што мы павінны быць дружалюбнымі, таму што пра нас так у кніжках напісана. Не ведаю, тут пра іншае вядзецца. Проста умець фармаваць свае пачуцці ў словы. Вось гэта не перасякаецца там з дружалюбствам ці там з талеранцыяй. Мне здаецца, гэта трохі іншае. Ну вот станем мы больш такія шчырыя, адкрытыя, больш там, ну, скажем так, зможам пагаварыць і расказаць самае галоўнае пра свае радасці, пра свае там горасці. І што гэта нам дасць? Вот як нацыі далей, вот і што? Ну вот я прыйшоў, не пабаяўся табе расказаць там пра там свае горы, там, якое ў мяне здарылася, а ты мне пра сваю радасць. І што? Ну, і гэта павышаецца ўзровень камунікацыі паміж людзямі, і я лічу, што гэта важна. І тады, магчыма, нехта зможа там нешта параіць. Таму што, ну, я па сабе ведаю, вельмі цяжка прымаць парады ад некага, таму што ты не чакаеш добрых парадаў, чакаеш, што будзе нейкая падстава, альбо ты сам спрабуеш вырашыць нейкія праблемы, а ёсць людзі, которые ўжо прайшлі гэты шлях і могуць сказаць, што а вось ты зрабі так і гэтак, і ты прыслухаешся, і, ну, будзе нейкі абмен досведам, абмен словамі, і ну, калі ты будзеш казаць, што вось у мяне такая сітуацыя, і магчыма, ёсць нехта, хто зможа табе дапамагчы, альбо ты сам адважышся некаму дапамагчы там сваім досведам, альбо там, ну, нейкім справамі, учынкамі рэальнымі. Гэта па выніку вот такія... Мы ж не говорим, таму што мы не чакаем, што нам могуць дапамагчы нехта, альбо да нас можа нехта можа патрактаваць добра. Мы чакаем, што пах! Паддых і ў галаву. Ну, і гэта апраўдана, магчыма, нашай гісторыі, вось, і тым, што мы, ну, неяк думаем, што мы, можа быць, вінаватыя, што мы не вартыя там добрага слова, таксама можа быць такая ў нас рэч, што вось. Ну, а гэтыя размовы, я спадзяюся, яны дапамогуць чалавеку усвядоміць, што ён таксама каштоўны, што ён варты гэтых размоваў, што яго можна выслухаць, што ён асоба, і ён ужо мае каштоўнасць у сабе, што ён ужо нарадзіўся, жывая душа, мовна кажучы, вось, і гэта ўжо каштоўнасць. Мне вот просто цікава, вот ты, ну, імкненне да такога вот менавіта, каб людзі такія былі, і вось ты заходзіш... Я просто расказваю пра свае праблемы, вось, таму так. Да, і ты заходзіш, да прыкладу, я не ведаю, там, у краму, кажаш прадавачцы, дайце, калі ласка, мне хлеба. І яна кажа, говорите на нормальном языке. І вот, і думаеш, блин, і я вот з гэтым чалавекам пра нешта вот змагу адкрыта пагаварыць? Ну, такога ўжо давно мне не казалі. Такого уже давно не казали, как говорить на нормальном языке. Вот. Ну, может быть и такое, так. Разные люди есть. Так. Ну, я до того, что вот и як вот после гэтага там такому... Раскрыть душу. Раскрыть душу, да. Так, это тяжко. И тому у нас с этим проблема. Так. Слушайте, а вот мы тут ездили с Митцером в Берлин, вот, и там я отбился от группы, специально забежал в культурный центр скандинавских стран, объединенный там сразу культурный центр, там сразу и Норвегия, и Исландия. И там на входе в этот центр висит карта, что они в Скандинавии считают севером. Да, и там в эту карту попадала Исландия с Рейкьявиком, а самая южная точка была Минск. То есть для них Беларусь — это такая часть Скандинавии, часть севера. Так. И северяне, они не очень как бы вот говорливые друг с другом. Да, если мы посмотрим какое-нибудь скандинавское кино, какого-нибудь Ингмара Бергмана, то, в общем, там как бы большую часть фильма люди насупленно друг на друга молчат. Вот. Если мы возьмем какого-нибудь финского режиссера, какого-нибудь Аки Каурисмяки, то у него там вообще есть фильмы, за которых там за 2 часа фильма 2 реплики, и то очень грустные. И вот, может быть, то, о чем вы говорите, белорусам не очень подходит, потому что они, да, у них сложная история, но вообще они с севера, а северяне не очень говорят друг с другом. Так, я згодны. У гэтым наш шарм нейкі ёсць у тым, што мы трохі закрытыя такія, гэта прыгожа. Адзінае, каб пасля людзі там не маўчалі, а пасля там, не ведаю, скакалі з дахаў дамоў, альбо там, ну, там нейкім іншым чынам жыццём развітваліся. Гэта класна, калі гэта не з'яўляецца паталогіяй, і калі гэта не прыводзіць да трагедыяў. Не, к тому, что вот мы сейчас говорили с вами, у вас получается так, правильная Беларусь, вот белорусская национальная идея, это вот
такой, ну, то ли пир, там, да, там какой-то вот такой... Ну, пир это такое либо у вас как бы вот застолье, как у пиросмани, либо, знаете, как вот как у американцев в фильмах бывает, знаете, там встречи анонимных, там, я не знаю, алкоголиков. Привет. Так. Вот у вас, я так понимаю, вы когда рассказываете о том, как должны выглядеть белорусы, да, то есть как бы вот встречи, да, то вы должны выглядеть примерно... За таким столом. Да. Привет. Добрый день, я Змитер. Привет, я Максим, да, я белорус, и у меня проблемы с общением. Так. Здравствуй, у нас у всех проблемы с общением. Такая терапия не зашкодит. Да, но это все не очень подходит местным племенам, потому что местные племена, они, в общем, молчат, но это здоровье. Они не общаются, но это не потому, что они друг другу не доверяют, потому что это у них так, как бы так сложилось. Они не итальянцы, они не разговаривают обо всем, они молчат. Может быть, здесь какой-то другой вариант общения нужен? Ну, вот, не... Ну, то есть вариант общения для интровертов, для людей, которые, в принципе, для интровертной культуры. Я згодны, але просто все одно, ну, уметь то, что у тебе ўсярэдзіне перакладаць на словы, гэта важны навык для чалавека. Гэта, ну, неважна, ты інтраверт, ці ты жывеш адзін там дзе-небудзь на хутары, але ўсё роўна нам жа ж дадзена мова для таго, каб мы на ёй карысталіся. І гэта вельмі важна, каб ты мог казаць не толькі там прадайце мне, калі ласка, бохан хлеба, але выказаць тое, што ў цябе ўсярэдзіне. І гэта вельмі важны навык. І таксама гэта, ну, і важна умець слухаць таго чалавека, не казаць, што вось адразу ты адстойнік, все, ты другі, і мы з тобой уже не можем размаўляць. Не. А акурат можна быць інтравертам, але можна, ну, выказваць свае пачуцці таксама. Словамі, гэта важно. У вас, получается, Беларусь для белоруса это место на планете, где тебя услышат, где тебя поймут, потому что люди такие же, у них такие же проблемы. Вот, и где тебе посочувствуют, либо тебя порадуют. То есть, если у вас главное это коммуникация, ну, между людьми, общение, да, и возможность и способность высказывать то, что у тебя есть, то, что у тебя лежит на сердце, вот, то, в общем, для белоруса Беларусь, в чем ее ценность? В том, что только здесь тебя и поймут по-настоящему, только здесь с тобой и поговорят на те темы, которые тебя в самом деле трогают, вот, и только здесь найдут нужные слова, которые тебя, ну, либо успокоят, если ты слишком страдаешь, либо, наоборот, там, развеселят, если ты и так веселый. Але пакуль што зваротная карціна, таму што у нас як бы не трэба казаць пра працу, таму што падатковая слухае, не трэба казаць пра тое, таму што там, ну, міліцыя слухае, альбо там канкурэнты. І, ну, я кажу, што у нас такая краіна выспаў, там дзе ну, гэта брак салідарнасці, там недахоп салідарнасці, вось, недахоп таксама, ну, адвагі сказаць, потому что могут быть некие наступствы. Ну, это то, что сейчас есть. Но должно быть место, где тебя... Трэба зрабіць крок вось ад гэтага. То есть, ну, должно быть, как я вас понимаю, место, где тебя услышат. Ну, где ты можешь сказать, где готовы тебя слушать, где тебя услышат, и где тебя поймут, где с тобой будут говорить на твоем языке, не в смысле на белорусском языке. Так. Хотя, вот, а вот, в общем, на языке твоих чувств. Да? Ну, ведаеце, Максим, гэта класна сказаць, што вось так, гэта так і ёсць, але я ж беларус, і я тады не магу казаць пра пазітыўна, я магу казаць ад негатыўнага, што мы павінны адысці крок вось ад такога маўчання, ад такой выспы, а да чаго мы прыйдзем, я не ведаю. Я магу казаць, што вось гэта дрэнна, а што добра, я не ведаю. Ну, я ведаю, што вось ад гэтага дрэннага трэба зрабіць крок у іншым кірунку. Вось такая беларуская у маім выкананні нацыянальная ідэя таго, што вось тут пекла, тут, не ведаю, жэсць нейкая, і трэба ад гэтай жэсці, ад гэтага маўчання зрабіць крок у іншым накірунку. Ці гэта будзе ў выніку пір, магчыма, будзе пір, хто яго ведае. І я так ужо страшна прагназаваць і радавацца і казаць, што даваць там напоўніць, таму што мы інтраверт, таму што мы асцярожны, і казаць страшна, што вось будзе пір, што будзе... Магчыма, это вот русскія моц фармуюць такую нацыянальную ідэю, што будзе класна, што будзе супер. Не, тут просто дрэнна, а мы зробім крок у іншым накірунку ад дрэннага, спадзяемся да добрага. Спадзяемся, гэтыя камунікацыі прывядуць да таго, што мы не будзем біць адзін аднаму там морды, а што будзе ў выніку пір, можа быць. Хорошо, я понял. Значит, когда я сказал про пир, это мое проклятое московское прошлое. Да. Слишком размашисто. Белорусам... Потому что ведаем мы, чем ваши пиры заканчиваются. Ну, пирог. Вот, поэтому вместо пира белорусам нужен в самом деле... Беседа. Нет, не беседа. Вам нужен там, сеанс... Горбатки попьем. Сеанс коллективной психотерапии. Так, вот коллектив... Вот, в общем, вам нужен такой, как Троцкий говорил, перманентная революция. У вас должна быть перманентный
перманентная сессия анонимных белорусов. То есть, как бы люди приходят и друг другу рассказывают в терапевтических целях, чтобы друг другу помочь, вот, что у них там, как вы говорите, в середине. В середине, как это правильно будет. В общем, как, на сердце. То есть, как бы у вас не надо никаких перов. Слухайте, вот, анонимные, и это есть... запомнить. Я з ваших дозволу где-нибудь выкарыстаю пасля песни «Анонимные белорусы». Ради бога. Вот, и, то есть, грубо говоря, пир – это для вас, для интровертов, в самом деле тяжело и как-то вот, ну... Это как-то, ну, то есть Калі-небудзь хай унукі этой пір, да, а нам пір не трэба, нам хотя бы... То есть это как бы пусть там пусть там грузины у себя в Тбилиси там пируют, да, интровертные. Белорусам надо, чтобы потом все было такое вот с приглушенными тонами, польза и вот как бы вот потише и поближе поближе к делу. Да, и поэтому, в общем, как бы вот сейчас я лучше его понимаю. То есть коллективный сеанс психотерапии, да, встреча анонимных белорусов, всех 9,5 миллионов анонимных белорусов, они должны где-то вот встречаться регулярно и друг другу признаваться в том, хотя бы у семьи, хотя бы муж с жонкой, и это уже будет классно. То есть как бы вот муж с женой садятся на кухне после ужина, и он говорит, дорогая, я должен тебе признаться, я белорус, обнимаются. Она ему говорит, слушай, а я... И ночью под ковдрой я размовляю по-белорусски. Вот, она его обнимает, она ему говорит, что типа, слушай, а я белорусочка, господи, тебя тоже угораздило. Ну, тоже как бы, да. И вот, собственно, вот... Ну так, самое основное, напэўна, калі у сям'і людзі будуць размаўляць адзін з адным. То есть, главное, не пир вот с буйством красок, там, эмоций. И мордобоем. Да, это нам не надо. Пиры мы покинем для нащадков далеких наших. То есть, это как в фильмах показывают, там, какие-то в американских сериалах, вот, такое помещение, да, большое, с высокими потолками, аккуратненько стоят стулья, за стульях сидят вот анонимные белорусы, там сидит врач, да, он специалист по анонимным белорусам, он в Гарварде получил специальный диплом для того, чтобы проводить такие совещания. Менавитость белорусов. Да, с анонимными белорусами. Так. И он как бы ведущий. Да? Ну, так, сегодня вот встретились, кто первый начнет, кто расскажет о том, что вот он белорус. Там, типа, вот там Алексей. Алексей, выходи. Олесь. Да, Олесь выходит. Вот я анонимный белорус, там, как бы страдаю всеми белорусскими болячками. Там, все ему аплодируют, поддерживают. Следующий. И вот как бы вот это вот и есть, как, насколько я понял, и есть ваше представление о правильной коммуникации, которая должна быть вот в середине белорусского общества, которая и сделает Беларусь, в общем, как бы вот Эдемом, раем, да. Так, але мне больше спадабалася, калі вы казалі не про такую великую залю американскую, а хутчэй про сям'ю, і там ужо пачынаецца вось гэта, ну, паспрабаваць там хаця б. Таму што, зноў жа, вялікае скапленне людзей, гэта зноў троху страшна. Сям'я вось самая лепшая, мне здаецца, там, дзе можна шукаць нацыянальную ідэю, у размове там паміж самымі блізкімі людзямі, хаця б з іх пачаць. Самыя блізкія людзі пачынаюць адзін з адным размаўляць. І вядома, што ёсць спадзяванне, што пасля это можна і на працу перакінуць, это будзе так далей пашырацца, пачынаючы ад... То есть белорусская национальная идея – это диалог, терапевтический такой диалог. Ну, пакуль што так. Не, хорошая идея, мне нравится. Не, ну, але по выніку, вот глядзі, вот што мы маем на сённяшні дзень? Праблемы з беларускай, з роднай мовай, яна знікае. Праблемы, я не ведаю, там, з захаваннем культурнай спадчыны, неведанне гісторыі, адсутнасць дэмакратычных інстытутаў і сумленных празрыстых выбараў, і гэтак далей, і гэтак далей. Вот тое, што ты прапановваеш, такая нацыянальная ідэя, да чаго нас прывядзе? У нас падвысіцца унутраны валавы прадукт, у нас адрадзіцца мова, мы паляцім, дзякуючы гэтаму, заваёўваць Марс і гэтак далей. Вот што? Ну, вот бачыце, я так трохі хіба што, напэўна, для сябе аддзяліў вось такія палітычныя там ці культурніцкія заданні вось ад... Хаця, напэўна, яны звязаны, я не ведаю. Я так у галаве нават не звязваў нацыянальную, может быть, свядома аддзяліў культуру, мову ад нацыянальнай ідэі. Пра гэта не думаў. І, ну, может быть, это з-за таго, што мы ж усе так шмат прагаворым пра адраджэнне, пра культуру і пра мову, і гэта ўжо, ну, напэўна, тут нейкі дыятэз ёсць у артыстаў, там, у мастакоў.
Вось і магчыма свядома там мы про это стараемся ўжо менш як бы размаўляць, а больш там на нешта іншае скіроўваць сваю увагу. Менш размаўляць чаму, таму што гэта настолькі балючае пытанне, што мы вот нават у тэрапеўтычных мэтах не можам про это гаварыць. Ну просто ёсць нейкая прафанацыя, магчыма, гэтых усіх тэмаў. Вось. Ну гэта было класна у 90-х гады на канцэртах НРМ. Вось. Вядома, што гэта праблема нікуды не знікла, але у пэўных колах ужо размаўляць пра яе непрыстойна стала. Вось. Пра адраджэнне мовы ўжо непрыстойна гаварыць. Так. Чаму? Ну, таму што ёсць нейкая прафанацыя гэтай тэмы хіба што, і таму што я не ведаю. Ну вось так апынулася, што узнікаюць такія асацыяцыі адразу з пакоем там таварыства беларускай мовы, там вось абшарпаныя шпалеры, а зараз жа ж, ну, паглядзіце, якія людзі прыгожа ў Менску ходзяць, там у іх новыя прычэскі, там у іх валасы фарбаваныя, яны п'юць каву, вось. А вось гэта, ну вось, а вот, скажем, вот тут вот Лукашенко, атавізм такі, ну, некі загадчык калгаса такі, сядзіць дзядзька, который, ну, вот, як бы ён ніяк не вяжецца вось з жыццём такім сучасным прыгожым. І тое, што звязана з Лукашенко, тое, што яму супрацьстаяла, вось гэта нацыянальная мова, культура, яна, на жаль, таксама вось трахец такі атавізм, таму што вось таксама гэты змагары, которые сумленныя цудоўныя людзі, але яны вось дзесьці там з Лукашэнкам застаюцца. А пэўная, не ведаю, пэўная колькасць людзей, там, модных, маладых, прыгожых, яна вось у іншай сферы неяк, просто ў іншым свеце паралельным. І я не ведаю, ці трэба вось выцягваць тыя сцягі, ну, метафарычныя сцягі, там, мовы, культуры, адраджэння, вось у гэты свет, там, дзе п'юць каву, там, дзе ездзіць на умоўную Зыбіцкую, вось. Я не ведаю, ці гэта будзе карысна для адных і для другіх. Ці, вось, калі мы выцінем туды гэтыя сцягі, ці яны там не ператворацца там у пыл пад гэтым сонцам сучаснай моднасці нейкай. Я не ведаю. Ну, хоць мяне зараз і абазвалі атавізмам. Справа ў тым, што я таксама такі атавізм тады, я не ведаю. Ну, атрымліваецца так, вот гэтым людзям, якія там на умоўнай Зыбіцкай існуюць вот, з кубкам кавы, з добрымі прычоскамі, круасанам і ўсімі астатнімі айфонамі, для іх вот, што вот для іх важна знайсці сродкі, каб вот правесці тэрапеўтычны сеанс і магчымасць адкрыць душу, а зусім не важна ўсё астатняе, пра што мы там гаворым, там, ну, там, на якой мове ты будзеш адкрываць твою душу і на якой мове цябе выслухаюць, там, ну і гэтак далей. То есть ўсё это нейкае там для гэтых людзей неважна, што там было у нас там за плячымі, хто былі іх дзяды, продкі, то есть у іх ужо дзесьці там каля гэтых іх шкляных хмарачосах, дзе яны займаюцца там IT-будучым сваім, не павінен там дзесьці вісець партрэт дзеда, там, да прыкладу. Я разумею, ну... А вы, як, Максим, думаете? Ничего не скажу. Вот вы сейчас должны ответить. Для мяне, напэўна, гэта важна, для мяне. Вось, для іх я не ведаю, ці важна гэта. Ці важна для іх руская мова, беларуская мова. У іх нейкая свая, напэўна, мова мусіць быць. Я не ведаю. Такая рэч, што... Калі казаць пра культуру і пра мову і пра нацыянальнае адраджэнне, то іншыя сродкі трэба шукаць. Ну, яны, в прынцыпе, ёсць ужо, знаходзяцца гэтыя сродкі. Вось. Не тыя, которымі там мы размаўлялі, не тыя метады, которымі мы дзейнічалі. Мне такое адчуванне. Вось. Я памятаю, што там мне ў пачатковай там школе, там не ведаць, ці там у якой школе, там у нас была кніга «Адкуль наш род» у Владзіміра Караткевіча. Цяпер гэта кніга таксама папулярная вельмі у бібліятэках дзіцячых. Вось. Але ўжо, напэўна, трэба нейкая іншая кніга. Мне такое адчуванне.
Просто вот тады губляецца сам сэнс нацыянальная Так. ідэя. То есть вот мы прапаноўваем ідэю, каб вот, ну, людзям можа быць все ж таки больш комфортна і больш там вот нейкае грамадства іхняе больш было такое падобнае на нейкі эдэм, вот як сказаў так. Максім. Але сам вот это вот тэрмін нацыянальная, яна ўжо как бы і не патрэбная тады атрымліваецца. Я просто ўвесь час спадзяваўся, што так, не трэба будзе рабіць нейкія спецыяльныя высілкі для фармавання нацыянальнай ідэі. Я ўвесь час спадзяваўся, што калі запусціць механізмы дыялогу паміж людзямі, калі будзе працаваць закон, то не трэба будзе нейкімі выклікаць там, не ведаю, Бога з машыны, который каб раз і вось нацыянальная ідэя, што яна фармуецца незалежна ад нас натуральным чынам, што я разумею, што, канешне, гэта утапічная ідэя, што можа быць, да, павінен нейкі быць орган у дзяржавы, который адказны за нацыянальную ідэю, але я вельмі спадзяюся, што ягонае там месца будзе мінімальным, што не трэба будзе вось звонку там ці моцай сваёй волі там ствараць гэту нацыянальную ідэю, што калі запусціць механізмы звычайнай чалавечай размовы, то у нас ёсць нацыя. Я перакананы, што у нас што і людзі у нас адчуваюць сябе там больш ці менш згуртаванымі. Канешне, ёсць з гэтым праблема, але як бы у нас плюс больш, чым мінус. Вось. І я вельмі спадзяваюся, што не трэба там будзе казаць словы пра нацыянальную ідэю, што не трэба будзе там вешаць партрэт дзеда умоўнага. Вось. А калі проста будзе грамадства функцыянаваць нармальна, то гэта адэкватны стан, калі ты ведаеш там партрэт свайго дзеда, калі табе цікавы там, не ведаю, Кастусь Каліноўскі, гэта натуральны, мне здаецца, стан рэчаў. Вось. Калі працуюць чалавечыя законы ў грамадстве, калі там людзі там робяць свой бізнес, калі яны модныя, калі яны прыгожыя, то мне здаецца, што ім і цікава траціць грошы на сваіх артыстаў, на культуру беларускую, калі яна модная, і вось, все, и с этим не повинно возникать пытания. То есть вы верите в людей. Вот к чему это все. То есть вы верите в людей, и у вас получается так. Дайте им возможность разговаривать друг с другом, или как-то научите, как бы запустите разговор диалога, и в этом диалоге возникнет все, что нужно. И национальная память, и представление о том, как должно бы устроено быть общество. Все оно само собой возникнет. Никакого вот усатого дядьки, который бы принуждал к чему-то, не нужно. Да, люди сами придут ко всему, что им нужно, и все это будет хорошее, и замечательное, и милое. Я правильно вас понял? Я зараз таким выглядаю идеалистом. Нет, почему? Все хорошо. Просто мне такое адчуванне, што зараз жа ж нейкі вусаты дзядзька ці там згуртаванне нейкіх там з людзей там лідараў нейкіх, то яно ці ёсць яму месца тут цяпер? Зараз неяк па-іншаму людзі там пад нейкімі іншымі ўплывамі знаходзяцца, па-іншаму працуе рэклама, вось. І мне здаецца, што сапраўды такі вось вусаты лідар, ён выглядае атавізмам. І неважна, які гэта лідар. Хаця б я галасаваў за Пазняка. То есть лидеры, в общем, не нужны, потому что общество, оно разговаривающее общество, в котором внутри есть постоянный диалог между людьми и доверие, оно само себе лидер. У нейкай ступені так. Але, вядома, цяпер лідар грамадства — это Інстаграм, Фейсбук, трошкі іншыя таксама механізмы. Не то, што ты аддаеш загад падвысіць там культурную памяць, і памяць падвышаецца. Цяпер на гэта працуюць нейкія іншыя схемы, нейкія іншыя рекламы, іншыя цукерки. То есть получается как? Раньше государство брало и говорило, вот здесь вот будет, допустим, музей деревянного белорусского зодчества. Предположим, и само свозило вот принудительно там дома какие-нибудь. Вот. А вот в вашем обществе, вот в Эдемской Беларуси, в Райской Беларуси, общество само найдет деньги, пройдет какая-нибудь там гражданская там, компания, люди соберут деньги, сами найдут. Вот зараз, скажем, там Глеб Лободенко робіць музей Менска под Менском, вось, альбо там яны праводзяць курсы мова на нова, і класна, там, калі іх дазваляюць у нейкім горадзе. Бывае, не дазваляюць, напэўна. І тут такая рэч, там чым менш
вусатага дзядзькі і кіравання, тым лепш развіваецца там што яны у чым яны не разбіраюцца, чым яны не могуць пакіраваць, то і квітнее. Скажем, яны не дужа цямяць у там IT-сферы, умоўна кажучы. Яна развіваецца. Слушайте, вы анархист. Ну, батька Махно. Хорошо? Бацька Махно, напэўна, не, але анархічныя ідэі, это Крапоткін. Яны вельмі абаяльныя, скажем так. Вот мы и договорились. Атрымліваецца так, што можа быць, я не ведаю, там нейкая там свабода павінна стаць на сённяшні дзень нейкай там такой нацыянальнай ідэі, там ці я не ведаю, можа быць дыялог. Не свабода, а там каб не заміналі жыць, там не дурылі галаву там сваімі там законамі і гэтак далей. Таму што пры сённяшняй умове будзе ў нас дыялог там паміж пачнецца з сям'і, потым там можа быць на працы і гэтак далей, але вось маем тое, што маем, вот тая сістэма, якая ёсць. І што гэта нам дасць, якое развіццё? У нас, бачыце, атрымаецца, што са знакай мінус нацыянальнай ідэі, каб не было горш, каб там не заміналі, і гэта ўжо добра. Я цалкам згодны, што так, каб не заміналі, каб чым менш гэта кіравання, тым лепш. Але просто, якая у нас бяда? У нас там людзі п'юць, у нас там людзі ў дэпрэсіях, у нас там жыццё самагубствамі сканчваюць. І гэта найперш, мне здаецца, баліць, і трэба гэта лячыць. І гэта лечыцца, на мою думку, размовай, дыялогам і клубам ананімных беларусаў у сям'і. Мова і культура, вельмі шмат людзей, которые хочуць яе развіваць, которые не па загаду гэта робяць. І галоўнае, каб ім не перашкаджалі, каб там не забаранялі гэта рабіць. І гэта беларуская мова, гэта натуральны стан для беларуса, натуральны стан маўлення. І я кажу, што калі раней там магчыма, яшчэ там хто-небудзь касавурыўся, то цяпер на беларускую мову я не бачу, каб там нехта некі ўспрымаў, хаця б здзіўляўся там ці што. То бок, дайце магчымасць людзям неяк рабіць сваю справу, і там будзе арт-сядзіба рабіць сваю справу, будзе Еўрарадыё рабіць сваю справу. І будзе механізм працаваць, абы каб былі правілы там нейкія гульні, каб там ніхто не ламаў музыкантам пальцаў. У прынцыпе, Максіму падабаецца, гэта ўжо доказ таго, што вартая нацыянальнай ідэі думка пра тое, што дыялог павінен быць у грамадстве. Такая нацыянальная ідэя, дайце беларусам магчымасць весці дыялог паміж сабой. А вот прыходзіш ты з такой нацыянальнай ідэяй, выходзіш у поле под Мінскам, там трактарыст Петя там рыхтуе зямлю да пасеву, кажаш: Петя, я табе прынёс нацыянальную ідэю, дыялог. І ён кажа: так я са сваёй бабай і так дыялог маю перыядычна. А ты цяпер з чужой. Гэта цудоўна, калі ён размаўляе са сваёй жонкай, гэта класна. Ты думаешь, что вот так вот можно запустить у масы, а можа не трэба запусціць? Ці як з гэтай нацыянальнай ідэяй паступіць? То бок, як яе ажыццяўляць, так? У нас людзі маўчаць, таму што яны не лічаць вартым размаўляць пра свае пачуцці, не лічаць вартым таго, што можна выказваць свае праблемы, імі дзяліцца, іх выслухоўваць. То бок, таму што ў нас ёсць такая штука, што вось трэба зарабіць на ежу, паесці, і гэта ўжо, мы проста жылі ў галодныя часы, некаторыя ведаем, што можа быць цяжка, і галоўна, каб дзіцё вучылася ў школе, атрымала адукацыю, каб паелі, што-небудзь купілі, сервіс які-небудзь.
і сорамна пра нешта іншае размаўляць, тому што ты ж не баба, каб размаўляць пра свае пачуцці, вось, а хай баба там размаўляе з бабай, умоўна кажучы. Прабачце, нічога не ляпну такога. Вось. І гэта такі патрэбы ў размовах у свядомасці людзей, гэта не першасная, не другасная, нават там не трэця, а нейкая там 10-е, 20-е. Калі там ты ўжо вып'еш, тады ты можаш трохі раскрыцца, паразмаўляць, а для этого трэба выпіць табе. Вось. І гэта адбываецца таму, што чалавек не лічыць каштоўным тое, што ён мае душу, тое, што ён мае розум, то бок, я маю працу, і гэта каштоўна, я там працую, і вось гэта каштоўна. А тое, што я жывая душа і маю там нейкія свае асаблівасці, свае пачуцці, гэта ж іх не памацаеш. І гэта не з'яўляецца каштоўнасцю для яго. І, вось калі вы пытаецеся, як гэта ажыццявіць нацыянальную ідэю, вось гэтую дыялогу, то для мяне гэта просто. Вось мы як музыканты ездзім, там іграем канцэрты, расказваем, што вось вы наша публіка, вы там для нас дарагія людзі, і вы каштоўныя. Месседж праз песні такія дасылаем, вось гэты пасыл, праз творчасць, што твая душа, яна каштоўная, што не толькі там тваё працоўнае месца каштоўнае, не толькі тое, што ты там умееш рабіць каштоўна, нават твоя душа, твой спосаб мыслення, твоя адметнасць, гэта з'яўляецца каштоўнасцю. Для мяне, я таксама гэта ў сабе цаню. Вось. І тады, калі чалавек зразумее, што яго пачуцці, яго розум, яго інтэлект, яго душа каштоўныя, што гэта каштоўнасць гэту пацвярджае Бог, вось, то тады ён зможа і карыстацца словамі. Тады ён зможа словамі выказваць свае пачуцці, таму што яны каштоўныя. Ён не будзе імі грэбаваць. Ён зможа іх выказваць, і тады, я спадзяюся, чалавек пачне паважаць сябе, узнікне вось пачуццё годнасці, што ім ужо нельга будзе памыкаць як быдлам. І не трэба будзе казаць яму: адраджай нацыянальную культуру, вешай партрэт дзеда. Для яго гэта будзе натуральна. Вось. Таму што ён будзе адчуваць, што ён годны і ён варты таго, каб размаўляць на сваёй мове, там, размаўляць на любой мове, цікавіцца там музыкай сваёй, культурай сваёй, ствараць гэту культуру, што ён варты, прадукт ягонай інтэлектуальнай дзейнасці таксама варты таго, каб там існаваць. І вось такім чынам казаць людзям, што чувак, все ў парадку, ты маеш права жыць на гэтай зямлі, усміхніся, выдыхні, там расцісні свае кулакі ў рэшце рэшт. Вось сёння там канцэрт, альбо там, і можна расслабіцца, папляскаць у далоні, можна усміхнуцца. Вось так, як музыка, я бачу увасабленне гэтай нацыянальнай ідэі, размовы, дыялогу, і каштоўнасці асобы. Пераканаў. Дзякуй вялікі за размову. Уздыхнуў, расслабіўся, расцісні кулакі. Падарунак ад Еўрарадыё і наша партнёра крамы «Сімбаль Бай». Андрусь Такінданг, Максім Гарунов, Зміцер Лукашук, Ідэя Ікс. Ідэя Ікс на Еўрарадыё.